with the leg kicks, and you can see it. Oh, you can see it. Пасля выбараў 20-го года сілавікі ў адкрытую калечылі людзей. І супраць гвалту паўсталі многія. У тым ліку беларускія тайбаксёры з гучнымі імёнамі. У гэтым роліку мы апавядзем пра тое, як пасля выбараў склаліся лёсы легендаў беларускага муай-тай. Алексея Кудзіна, Віталя Гуркова і Дзмітрыя Валента. Восень 2021 года. Польша. Вольны хор праводзіць акцыю падтрымання рэпрэсаваных спартоўцаў. Кожны трэці партрэт у руках – гэта тай-баксёры. Будет спасение угла. Ух ты, что это сейчас было? Что, я не понял, честно говоря, что произошло. Алексей Кудзін быў чэмпіёнам свету па муай-тай суперцяжкой вазе. А апошнімі гадамі досыць паспяхова выступаў у змяшаных адзінаборствах, так званым ММА. Кудзін – узорны патрыёт маладэчна, адкуль адмаўляўся з'язджаць. Таксама ён шматдзетны тата, выхоўвае 5 дзяцей. У першыя паслявыбарчыя дні падчас акцыі пратэсту ён падышоў да сілавікоў. На яго наляцелі з граяй, абараняючы сябе, Кудзін накаўтаваў некалькіх чалавек у форме і сышоў. Ні з кім я не хацеў нікого канфлікту, каб нічого такого не адбылося. Я просто падышоў да цэнтральнай плошчы і ўбачыў людзей, якія стаялі на каленях. Нікога першы я не біў, я толькі прымяніў самаабарону, таму што дваіх сілавікоў забрала скорая, а траім там дапамаглі, як казалі, але іх у бальніцы не забралі. Помста была хуткай. Кудзіна расстралялі ва ўласным аўтамабілі з траўматычнай зброі, затрымалі. Яму ўдалося ўцячы ў Маскву, калі да суда быў пад хатнім арыштам. Яго высушылі і сёлета ў студзені паўторна затрымалі. У жніўні яму прысудзілі 2,5 гады пазбаўлення волі за супраціўленне сілавікам. Лісты з калоніі Алексей піша па-беларуску. Як заўжды, ён пазітыўна глядзіць на будучыню і заяўляе, што пасля вызвалення адновіць спартовую кар'еру. 现在出场的这个选手是维塔利·戈尔科夫，同样是进入了。Віталя Гуркова ведаюць усе. Заслужаны майстар спорту Беларусі, шматразовы чэмпіён свету па муай-тай і сусветная зорка. Гуркоў стаў першым з беларускіх спартоўцаў, хто выходзіў у рынг з бел-чырвона-белым сцягам і пагоняй. А ў паўзах паміж спаборніцтвамі удзельнічаў у музычным праекце Сергея Міхалка «Брутто». Зразумела, Гуркоў заўжды быў раздражняльнікам для дзяржавы. Яго то выключалі з нацыянальнай зборнай, то зноўку прасілі вярнуцца. А за часамі лібералізацыі ён нават вёў спартовыя навіны на дзяржаўным тэлеканале СТВ. Мы отправим всех конкурентов в нокаут. Пры гэтым Гуркоў заўжды заставаўся сабой і не здраджваў патрыятычным поглядам. За некалькі тыдняў да выбараў 2020 тай-баксёр заўважыў, што за ім непрыхавана сочаць. Ён зляцеў ва ўкраіну, каб выступіць на некалькіх фестывалях у складзе гурта «Брутто». Але падзеі разгарнуліся такім чынам, што вяртанне ў Беларусь стала немагчымым. Я зараз знаходжуся в Україні, у Києві. Займаюся, в принципі, тим же самим, чим займався і в Білорусі. Я викладаю тайський бокс, удзельнічаю у творчих музикальних гуртах «Брута» і «Ляпіс-98». Дадамо, што дзве вучаніцы Віталя ўзялі першае і трэцяе месца на нядаўнім Кубку Украіны па муай-тай. Дзмітрый Валент, якога часам называюць байцом у вышыванцы, яшчэ адзін беларускі шматразовы чэмпіён свету. Ён біўся з найлепшымі, меў безумоўны аўтарытэт, але, як і многія беларусы, не цікавіўся палітыкай ды грамадскім жыццём. Момант ісціны здарыўся пасля прэзідэнцкіх выбараў. Каб не страціць зарплатную стаўку ў Мінспорта, Валент падпісаў ліст спартоўцаў за Лукашэнку. Адумаўшыся праз некалькі дзён, ён публічна выракся гэтага подпісу і заявіў, што жадае заставацца чалавекам. Гэта сталася медыйнай бомбай, вядома, ўсіх дзяржаўных заробкаў Валента тут жа пазбавілі. Ён з'ехаў ва ўкраіну, потым у Расею.
З таго часу правёў 2 прафесійныя двубоі, у якіх быў жорстка засуджаны. А далей сляды Дмітрыя Валента губляюцца. Яго аккаунты ў сацыяльных сетках неактыўныя, як і нумары тэлефонаў з усімі месенджерамі. Калі пра лёс байца стане нешта вядома, мы пра гэта раскажам.